усім! У ефіры телеканала «Беларусь 3» вас вітае нацыянальны хіт-парад. Мяне завуць Вольга Венская. І сёння мы працягнем знаёміцца не толькі з аўтэнтычнымі песнямі ў сучаснай апрацоўцы, але і з новымі артыстамі-удзельнікамі нашага музычнага марафона. Шмат выканаўцы з'явіліся на беларускай эстрадзе, і, адпаведна, многія з іх папаўняюць наш хіт-парад. Але ёсць і тыя, хто яго пакідае. І першае мы сёння развітуемся з Марыяй Лебедзь і песняй «Уся людзі вячэраюць». Я шла доўга, не паліла, не палілася, вячэрняя зорка закацілася. Іду дадому, расквітняе, расквітняецца. Усім вядомы стваральнік гурта «Эківокі», артыст маладзёжнага тэатра «Эстрада» Александр Сухараў. Але не ўсе ведаюць, што яго жонка Алёна Сухарава мае дзве вышэйшыя адукацыі, адна з якіх – рэжысёр святаў і відовішчаў. На жаль, болей немагчыма пра яе распавесці, бо гэты дуэт пакідае наш хіт-парад. Згары з даліны беглі конікі чатыры, а ўсе чатыры сівыя везлі карыту сінюю. Звянчалі машачку сілаю, не так сілаю за грошы, не так сілаю за грошы, што я е панічка харошы, што я е панічка харошы. Сваточак ты наш дамавы, несі гаршочак мёдавы, з гаршочка твайго не з'ядзім, толькі ў донышка паглядзі. Звянчалі машачку сілаю, не так сілаю за грошы, не так сілаю. Магчыма, не ўсе ведаюць, што аўтарам добрай паловы аранжыровак народных песень нашай музычнай абоймы з'яўляецца Сяргей Сухамлін. У сваю чаргу, як выканаўцу, вы яго не ацанілі. Таму і Сяргею мы сёння кажам «да пабачэння». Тямнюсенька, темная ночка, тямнюсенька. Дорожачка, тарнюсенька, дорожачка, тарнюсенька. Девка, ты красавица, у...
Валерія Шманай сёлета стала уладальніцай гран-пры радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі» у номінацыі «Эстрадны вакал соло». Аднак у дуэце з зямляшкай Юліяй Сідаравай вы яе не ацанілі. Таму і з трэкам «Пойдзем-пойдзем лугам» мы таксама развітваемся. Думайте, мы не здымаем з нашага музычнага марафону выдатныя песні ў выкананні Насці Гарнічар. Пасля яе нязменнага трыумфу на працягу больш чым 9 месяцаў самы час адправіць гэтую кампазіцыю на ганаровую дошку нашага хіт-парада. Сходзілася шура, бура, камарыка з дуба здула. Калыхаліся камары, ой, лузе два дубочкі, ой, лузе два дубочкі. Сярод меламанаў шмат прыхільнікаў асобных артыстаў, якія калекцыянуюць іх музычны альбом, фотаздымкі, аўтографы. Яны наведваюць канцэрты любімых выканаўцаў і ствараюць цэлыя фан-клубы. Ведаеш, што яны ёсць і ў некаторых артыстаў, якія спрабуюць вярнуцца ў наш хіт-парад. Спадзяемся на вашыя галасы, сябры! І першымі мараць, каб зноў патрапіла ў дзясятку песня «Ой, там дзеўка» фанаты Ірыны Дарафеевай. Галасуйце! Буду, а с погодки мой лебедь рвее, рвее.
фан-клубы Святланы Агарвал, напевно, існують не тільки в Білорусі, але й у Індії, де яна неодноразово бувала. Наркою індийці у нашій країні так само підтримають Святлану і її пісню. Дмитра Карася фан-клубу нема, але вядучий все ж сподівається на підтримку усіх телеглядачів національного хіт-параду. Голосуйте за народну пісню «Ау богатыря» у його виконанні. Так, под'їдає.
Даніла Бушкаўца вы можете ведаць па ўдзелі ў сёлетнім міжнародным конкурсе маладых выканаўцаў на славянскім базары. Там ён годна прадстаўляў нашу краіну, а зараз выканае аўтэнтычную песню «Ой, ты цёмная вечарынанька». Темная вечарынанька, не видно ходите, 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 не видно ходите. Ой, прихожую. Прихожую ты девчиноньку, не вилять любить и не вилять любить и не вилять любить, не вилять любить и не вилять любить и не вилять любить. Правда, всенародная любовь не только дякуючи вашим голосам, але и звонкам. Вертаю пятерку претендентов ціну щасную. Теперь справа за вами, сябры. Нічого
Наш хіт-парад розкриває відомих артистів з іншого боку. Хтось із них, можливо, увогулі ніколи не виконував фольк. А ми їм дору можливість не тільки поспробувати себе у жанрі аутентичної пісні у сучасній працівці, але й отримати відгук від вас, шановні сябри. Як кажуть, не спіть у шапку і протягуйте голосувати, бо некоторі артисти згубили свої раніше позиції за тиждень. Давайте знайомитися з десяткою щасливчиків. І на 10-му рядку, як і тиждень тому, Ганна Благова з треком «За лесом не бачу». Агустіна Клобукова тримала едукацію в Інституті культури в Москві і менавіта там зараз і живе, і працює. Однак на білоруську мову не забувається, у гэтым переконає пісня «А жанюся, мой миленький». Ой, є сьогодні 9-е місце. Какое? О-о-о-о.
відскакує. Він дегає з кулаками. Ой-ой-ой-ой-ой, чому кава з бураками? За що б'єшся, за що лаєш? Як узяв, такую маєш. Аліса Донор уже не первый тыдень в нашем хит-параде. Давайте же познаемся с ней ближе. А кроме того, что она скончила музычную школу по классе аккордеона, Алиса является лауреатом шматликих вокальных конкурсов. Молодые таленты Беларуси, талент года, кубок дружбы и инших. Думаю, черговая маленькая перемога – это плюс одна позиция за этот тыдень у нашем хит-параде. И она на 8-й приступце. Мішель і Олександр Заухародній першиню заспівали народної мови разом на нашому телеканалі. Але відомо, що дует їх склався під час виступлення у Китайській Народній Республіці. А недавно вони заспівали і на юбілейному вечорі Олександри. Ну що ж, пленуй їх творчому дуету, який сьогодні займає 7 рядок. Сіяв мужик жита, жонка кажа: мак, ось так, ті не так, нехай жита буде мак. Хопа, папа, жонка моя, нехай буде воля твоя. Жонка моя, нехай буде воля твоя.
мужик кажа, гэта жонка кажа. Так. Вось так, ці не так, нехай гэта будзе так. Па-па-па-па, жонка мая, нехай будзе воля твая. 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 Аня Коцік только вернулась в наш хит-парад и одразу трапила на 6-ю позицию. А творчий шлях ей починался у 14 год у студии вокалу «Лира» у дитячем палаце «Золок» заводского района города Минска. Сподіюся, и теперішні виконавцы палаца отдают свои голосы за Аню Коцік, и она поднимается еще выше. На одну приступку у хит-параде поднимается минулогодний выпускник Белорусского державного университета культуры и мастерства Иван Зданюк. Песня «Ой, там, каля лесу» на 5-м месте. Белый платочек.
ой, там каля бору, кличе каза девку у нову камору, ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кличе каза девку у нову камору. Ансамбль «Весялуха» у Могилеве узник давно, а лезни которых от часу склад их удельников обновился и до назв додали слово «Нью». Однако артисты не загубили свою публику, якая протягивает голосовать за коллектив, и ему удалось утрыматься на четвертом радку. Геральт Бартосік разом падымаюць ажно на дзве прыступкі. Разам яны спяваюць у калектыве «Жарт», разам навучаюць у музычнай школе мастацтву імя Глебава, разам выконваюць і кампазіцыю «Жыў дудар у нашай вёсцы».
співає пісні, наш дудар на всі лади. Хоч дуда уже старая, і дудар не молоди. Да я хосав все, як руки бягу дівки танцевать. Йон жартує і сміється, запрошає вас співати. На другім місці артистка, яка скончила каледж ім'я Глінки, університет культури і мистецтва. У свій час вона працювала акомпаніатором у Заславському домі культури, а зараз з'являється диктором і модератором міжнародних вистав. Педагог по вокалі Настасія Гуніна сьогодні з серебряним медалем. Віншуємо! Із-під гор гари їдуть мазури. Едуть, едуть мазурочки, вязуть, вязуть барвиночки, вянки золоты. Эх, вянки золоты. Ехали в ночи по лесной глуши. Стух в радио, кеночка, выйди с сердца на ханочек, дай коню. На мой воз. Мы поедем у наш край, там хороший обычай, там мы заживем. Як бачите, усі наші артисти відомі, талановиті, многі з них мають музичну едукацію, а некоторі і самі викладають. Шмат серед тих і лауреатів міжнародних конкурсів. Як вони розмістилися у нашому хіт-параді, давайте узгадаємо. Вашій увазі позиції з 10-ї по 2-ю. Ганна Благова, як і тиждень тому, 10-я. Дев'ятим рядку Августіна Клобукова. А зазюля все кує, а зазюлечка кує. Цвіте сирень, цвіте сирень, листя оба. Аліса Донор на 8-й позиції. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. Мишель і Олександр Завгородній, 7-я. Так, ті не так, нехай з риби буде рак. Хопа-хопа, жонка має, нехай буде воля твоя. Аня Котик на 6-й приступці. Думала,
виконавці Іван Зданюк. У камору, і будь-я казача з тобою у камору. Боїться дівчина людей наговору. Калина, малина, чого ж ти не цвітєш? Чого ж ти? Гурт «Веселуха Нью» знову на четвертому рядку. Раз, два, ці дари. Песни наш дудар на все лады, хоть дуда. Юстина Карпілович і Герой Бартосик. Третє. Да я хосав все, як круги бягу девки танцевать. Йон жартує і сміється, запрошає вас співать. Ехали вночі по лясной. Настасья Гуніна на другі місце. Стух в разьоке, ночка вийде з серця на ханочок, дай коню. Гэта ўсё дзеля цябе. Я заўсёды буду побач. І шэраг іншых песень яны напісалі ў дуэце. А ў нашым хіт-парадзе выканалі народную кампазіцыю «Пайшла маці». І гэты трэк ім прынёс спачатку другое месца, а цяпер і перамогу. Віншуем Ігара Аксюту і Святлану Шыманскую. Слухаем песню пераможцаў. Нагадаю, што прагаласаваць за песні можна на сайце тэлеканала «Беларусь-3». Сябры, дзякуй, што былі з намі і дзякуй за вашы галасы. Праз тыдзень мы з вамі пазнаёмімся з новымі выканаўцамі і малавядомымі фактамі пра любімых артыстаў. Да сустрэчы!